Я не школьніца, я ўжо працую. Я адна з каманды беларускіх маладых зялёных. Яна запусціла гэты працэс вось, але ў гэтым працэсе ўдзельнічалі толькі спачатку школьнікі. То есть як бы все, ну, Fridays for Future гэта як бы была акцыя для школьнікі, студэнтаў яе ўдзельнічалі, а Global Climate Strike гэта ўжо пра ўсіх, гэта і пра дарослых, вось, і гэта адбываецца па ўсім свеце. Але ось атрымлівалася так, што з 20 верасня да кліматычных страйкаў далучылася каля 4 мільёнаў чалавек са 150 краін. І было вельмі агідна, што мы ніяк не змаглі далучыцца. Вось, і тады мы спрабавалі зрабіць акцыю, мы хацелі зрабіць деманстрацыю у кіеўскім скверу, але атрымалася так, што карацей, таму што мы не вельмі разбіраемся ў заканадаўстве, нас трошачкі апракінулі. Чаму вы сёння адна? Таму што калі бы я запрасіла сюды кагосьці яшчэ людзей, то гэта бы атрымлівалася масавым мерапрыемствам. То есть гэта не толькі пра клімат атрымліваецца, таму што гэта закранае пытанне аб магчымасці людзей выказваць мненне ў Беларусі і выходзіць на вуліцу, таму што мы насамрэч не можам гэтага рабіць, каб не маць пасля гэтага ніякіх паследствий, скажем так. Вось, і таму пытаннік і падумаць пра яшчэ тое, што вось у нас у краіне адбываецца. Таму што амаль увесь свет зможа гэта зрабіць, нават у Афганістане таксама людзі выходзяць і пратэстуюць, а ў Беларусі не.